Маўра дом пры дарозе. Васільку тады было гадкоў 6, але ён ніколі не забудзе гэтага дня. Як усё пачалося і ад чаго ён не ведаў. Дзе быў і што рабіў, ён не памятаў. Добра, памятаю толькі дым, агонь, крыкі, плач, страляніну, грукат і ўрыўкі некаторых падзей. Вось гарыць на тым баку вуліцы хата дзеда Сцяпана. Дым і агонь выбіваюцца з-пад страхі, а наверсе крусіцца чорны кот, якога так баяўся Васілёк. Цяпер гэты кот зусім не страшны, а наадварот, і маленькі, і няшчасны, і плача, нібы дзіця малое. А потым са звонам разляцелася шыба, і ў акне паказаўся дзед Сцяпан. Белая галава, белая барада, белая кашуля, белы твар і нават вочы белыя. Дзед высунуўся з акна, падняў кулакі і крыкнуў такім голасам, якога Васілёк ад яго ніколі не чуў. «Будьце вы праклятыя, лютыя звяр'ё!» І тады збоку затрашчалі стрэлы, і дзед грудзьмі лёг на падаконнік, а белая галава і белая барада звесіліся за акном.